блескуча, што варта дэцца. Ух, вот, якія формы, якая прыгажосць. Ах. Здорово, Витя. Господи, Тимух, я тебе хутка заикаться пачну ўжо. Что там у тебя за прыгажосць? Что за формы? Тикток гартаешь? З каго ты мяне прымаеш? Я читаю пана Тадевуша Адама Міцкевіча. Подобается? Ой, гениальный твор. Кожны раз як читаю, то спрабую знайсці тут свае родныя жупраны. Виктор, твор быў напісаны 200 год назад. Жупраны там ці ўжо ёсць, ці няма. Не дададуцца новыя. А я веру. І ведаеш, што, Тимох, вось мяне захапляе гэтае спалучэнне культураў. Глядзі, Міцкевіч, ён жа ж пісаў па-польску, але жыў у Беларусі, а сваю радзіму назваў Літвой. Вось гэта так цікава. Ты сказал слово «цікава»? О, Табе цікава. Виктор, Перестань, поехали уже у не Люблін. зловишь. Не, Это не. место, где починалась Люблінская уния, где, в принципе, уния, где вот это вот пераплетение народов, где все гэтыя вузелочки паміж Литвой, Русью и Польшу звязаліся ў такі тугі вузел. И город пригожий. Давай, поехали, поехали. Тимох, я лепей дома Міцкевіча почитаю. Наездзіся ўжо з табой. Авохце мяне. Тимох, трасса над чортавым балотам. Дзе гэта мы? Зноў ты за свае штучкі ўзяўся. Виктор, Міцкевіч так не казаў. Трымай себе ў культурных межах. Шановныя тэлегледачы, за маёй спінай знаходзіцца краявід Люблінскага замка. Люблін вельмі прыгожы і старадаўні горад Польшчы, дзе пры драматычных падзеях якраз і распачалася унія паміж Вялікім княствам літоўскім і Польшчай у далёкім 1386 годзе. Ах, каб цябе качкі патапталі. Чалавеча, ты хоць бы падрыхтаваўся. Люблінская унія ж была не ў 1386, а ў 1569. Ты хоць бы пагугліў, ці што? Я, Виктор, рады, што ты ведаеш гэтыя даты, але там все значна складаней і таямнічай. Вось глядзі, Люблінская унія была завяршэннем працэса стварэння уніі. Яна завершылася ў 1569 годзе пры апошнім егелоне, Жыгімонце Аўгусце. Але распачаўся гэты працэс пры першым егелоне, пры Ягайле, таксама у Любліне, але на 200 год раней, якраз у 1386 годзе. Што ты мяне зусім заблытаў. Ну, то пайшлі разбірацца. Люблін прыгожы горад, цудоўнае месца для выходнага шпацыра. Нешта я не ўпэўнены. Вялікі князь літоўскі Альгерд памёр у 1377 годзе. Перад смерцю ён перадаў уладу ў краіне не свайму брату Кейстуту і не старэйшаму сыну Андрэю, але аднаму з малодшых сыноў Ягайлу. Гэта справакавала грамадзянскую вайну ў ВКЛ у 1380-х годах. У 1384 годзе Ягайла змог падманам паланіць у Крэўскім замку свайго галоўнага канкурэнта Кейстута разам з ягоным сынам Вітаўтам, дзе праз некаторы час Кейстут памёр пры нявысветленых абставінах. Аднак гэтая вельмі своечасовая смерць не выратавала Ягайлу ад пагрозы страты трону, а можа і жыцця. Сын Кейстута Вітаўт здолеў збегчы з Крэўскага замка і разам з крыжакамі рыхтаваў помсту для свайго стрыечнага брата. І тут, нечакана, да Ягайлы прыехалі польскія паслы і прапанавалі яму польскую карону. Тимох, ну мушу прызнаць, Люблін, ну нічога сабе такі горад. І вулачкі такія вузенькія, маляўнічыя. Так аж хочацца там пасядзець, нешта паспрабаваць, з'есці ды выпіць. Ну і трыбунал такі прадстаўнічы файны. Толькі, ну, вось тут схібілі, глядзі, брукаванку няроўна паклалі.
Витя! Виктор, ну что ж ты, вывесок не читаешь, ці что? Погляди, что тут написано. Камень няшчасця. Што яшчэ за камень няшчасця? Ну, легенда тут такая ёсць, што нібыта гэты камень ад пачатку выкарыстоўваўся для пакарання смерцю на цэнтральнай плошчы. І вось аднойчы на гэтым камяні кат адрубіў галаву ні ў чым не вінаватаму чалавеку. І нібыта з таго часу гэты камень пачаў прыносіць няшчасце любому чалавеку, які да яго дакранецца. Ну і там процьма легендаў звязана. Па адной з іх быў нейкі пекар, які выкарыстаў гэты камень для сваёй печкі. Яго пасля жонка са сваім каханкам закрыла ў гэтай печцы. Па іншай гісторыі нейкі святар вырашыў выкарыстаць гэты камень для пабудовы сваёй царквы. І царква там развалілася. Ну і вот шмат такіх розных баек. Ух, Цімох, добра, што ты мяне ўратаваў, я на яго не стаў. Гэты Люблін, аказваецца, небяспечны горад. Бачиш? Ну. Витя, куди ти? Камень няшчасця гэта яшчэ што? У іх у трыбунале там стаіць дубовы стол з адбіткай лапы чорта. Лічыцца, што ў 17 стагоддзі там суддзёй быў чорт. А вохце мяне, тут няшчасце, там чорт. Дык не дзіва, што яны Ягайлу запрасілі. Ім патрэбен быў крыпкі хазяйственнік. Не, ну там іншыя былі прычыны. На той момант у Польшчы каралявала прынцэса Ядвіга. І тут, па-першае, у прынцыпе, не камільфо, што жанчына адна на троне. О, боже мой, які сексізм і сярэднявечнае цемршальства. Ну, ёсць такое. Па-другое, яна была апошняй з пястаў, і ёй трэба было хуценька шукаць якога мужика. І калі б узялі нейкага манарха з захаду, як планавалася ад пачатку, то польская шляхта пачала падпарадкоўвацца якому-небудзь там еўрапейскаму манарху, а ёй не хацелася. І яны падумалі, а возьмем мы якога-небудзь язычніка-варвара з усходу. Ну, ён прыедзе, і мы тут будзем яго круціць, вярцець, і мы будзем ім камандаваць, не ён намі. Вось і выбралі Ягайлу. Нешта мне гэта нагадвае. Ну, і гэта ўсіх задавальняла, апроч, напэўна, Ядвігі. А яна чаму нездавольная? Слухай, яна ж хрысціянская еўрапейская прынцэса. Ёй з дзяцінства расказвалі, што на ўсходзе жывуць адныя варвары, якія не мыюцца, не брыюцца, якія ўвогуле маюць нечалавечыя целы, у іх там хвасты растуць у рогі, бо яны ж язычнікі. Ёсць нават байка, што Ядвіга адправіла паслоў да Літвы з патрабаваннем, каб яны схадзілі ў лазню разам з Ягайлам і ўпэўніліся, што ён мае нармальнае чалавечае цела. І што, упэўніліся? Ну, упэўніліся. Ядвіга дала згоду, і ў 1385 годзе яны пабраліся шлюбам, Ягайла каранаваўся ў Кракаве, а пасля, в наступным годзе, тут у Любліне, яны ўжо падпісалі дамову з шляхтай. Цімох, дык гэта ёсць той самы замак? Ну, ён і ёсць. Нешта ён не падобны да сярэднявечнага замка. Не падобны. У 19 стагоддзі быў моцна перабудаваны, але у падмурках сваіх гэта той самы замак Казіміра Вялікага з 14 стагоддзя, дзе у 1386 годзе сабраўся першы вальны сойм. Вальны? Ну. Што жартуеш? Яны там што, валяліся? Да якое валяліся? Ну, это, значыцца, самы важны. І это, дарэчы, быў першы сойм. Да гэтага часу шляхта ў Польшчы магла ўплываць на караля. Ну, але як атрымаецца? Дзесьці там бунт паднялі, дзесьці нейкую дэкларацыю падпісалі, не сістэмна. А тут яны вырашылі стварыць спецыяльны орган, дзе ўжо рэгулярна кантраляваць караля. І вось это быў вальны сойм, і ён сабраўся якраз тут. І на самым жа першым сойме яны і выбралі Ягайлу сваім каралём. Ну, дакладней ужо Уладзіслаў, тому што ён перахрысціўся і ўзяў сабе новае імя. Слухай, я так мяркую, што мужику ну моцна пашэнціла. Выбралі каралём, тут маладая жонка пад бокам. Ён аказаўся ў шакаладзе. Ну, я б не сказаў, што ў шакаладзе. Наступныя 10 год пасля каранацыі Ягайлы прайшлі ў перманентных войнах і дыпламатычных інтрыгах паміж ім і ягоным братам Вітаўтам. У 1399 годзе Вітаўт, які ўжо набраўся вялікай магутнасці, прайграў вельмі важную для сябе бітву супраць манголаў на рацэ Ворскла, і гэта аслабіла яго пазіцыі. Па выніку ўсіх гэтых падзей
У 1401 годзе спачатку ў Вільні, а пасля ў Радаме браты падпісалі дамову, па якой Вітаўт прызнаваў вяршэнства Ягайлы, а Ягайла прызнаваў за Вітаўтам права кіраваць у ВКЛ. Князі нарэшце дамовіліся. Нічога сабе дамаўлятары. Адзін аднаму бацьку забіў, і ўсё роўна яны дамовіліся. Ніякіх маральных прынцыпаў у гэтым тваім 15 стагоддзі. Ай, ну вялікая палітыка, яна заўсёды такая. Ты на ўваходзе там душу д'яблу прадаеш. Ну, ці ў ламбард, прынамсі, здаеш. Дык што ці мог? Вось тут, у Люблінскім замку, Ягайла і стаў каралём? Не, каранавалі яго ў Кракаве. Тут былі, скажем так, заключаныя асноўныя пагадненні паміж ім і шляхтай польскай, паміж ім і Ядвігай і так далей. На жаль, ад таго старога замка мала што засталося, толькі вось на поўнай вежы данжон ды касцёл. Але так, это вось тут. Ну і вось Ягайла перабраўся ў Польшчу, у цёпленькае такое каралеўства, бліжэй да жабак і бедронак. І што, ён забыў пра сваё роднае вялікае княства літоўскае? Не, ну фармальна ён заставаўся найвялікшым князем літоўскім, а Вітаўт быў толькі вялікім князем, на прыступку ніжэй. Па-другое, Ягайла пакінуў шмат адсылак да таго, што яму ВКЛ было важнае. Ну, у старасці гадоў, напрыклад, узяў сабе ў жонкі чарговую жонку менавіта з ВКЛ, прынцыпова. З Вітаўтам раіўся ў Сафію Гальшанскую, і ад іх пайшла, дарэчы, дынастыя Ягелонаў. А па-другое, менавіта тут, у Люблінскім замку, ён пакінуў ці не самую важны напамін пра вось эту вось праваслаўную традыцыю, якая была для яго істотная. Паглядзі, вось бачыш, касцёл Святой Троіцы на тэрыторыі замка. Звонку гэта абсалютна звычайны гатычны касцёл, але ўнутры ён вельмі незвычайна распісаны. Пашлі паглядзім. Ну, ідзем. Прыгожа. Глядзі, Віктор, якая прыгажосць. Касцёл знутры размаляваны візантыйскімі фрэскамі. У 1408 годзе Ягайла запрасіў сюды майстра Андрэя з ягонай камандай. Яны 10 год да 1418 года, пра гэта ёсць нават запіс тут на сцяне, размалёўвалі гэты касцёл унутры візантыйскімі фрэскамі. І гэта абсолютна унікальныя фрэскі. Яны ў візантыйскай традыцыі. Тут ёсць уявы святых, тут ёсць розныя біблейныя сюжэты. Тут ёсць нават Ягайла, ось ён стаючы, укленчыўшы перад Дзевай Марыяй, такім чынам паказваючы, як бы, што ён ахвяруе гэты храм Божай Маці. І ёсць выява пагоней, якая таксама адсылае да ВКЛаўскай традыцыі. Ці мог, ведаеш, на што звярнуў увагу? Што тут такія прыгожыя анёлы, у іх такія крылы распушаныя. Ну, гэта проста нешта неверагоднае. Ну, глядзі, які гэта ж унікальны коктейль атрымліваецца, бо тут заходняя лацінская архітэктура, формы заходняй Еўропы спалучаныя з візантыйскай стылістыкай фрэсак. Ну, нешта зусім неверагоднае. Менавіта гэта асаблівасць робіць люблінскі касцёл Святой Троіцы абсолютна унікальнай з'явай у польскай сярэднявечнай культуры. І таму настолькі цэніцца. Ну, і гэты храм вельмі шмат гаворыць пра самога Ягайлу для нас, што яму, чалавеку, які нарадзіўся ў язычніцкай літоўскай традыцыі, выхаваны быў у праваслаўнай традыцыі сваёй маці. Ён, калі патрапіў на захад, у лацінскую традыцыю, яму было важна мець месца, дзе ён вяртаўся вот эту сваю традыцыю там дзяцінства, напэўна, да? Традыцыю візантыйскую менавіта. І ён зрабіў другі момант важны, які гаворыць шмат пра Ягайлу, яго стаўленне для Любліна. Ён такое месца зрабіў менавіта ў Любліне. Не ў нейкім іншым горадзе, а менавіта тут. Відаць, вельмі спадабаўся яму Люблін. Спыніся, ці мог. Віктор, ты чаго? Хадзі сюды. Віць, што здарылася? Хілі чало і на калені. Віця, ты не перагрэўся? Ці мог, ну я ж рэпетую. Хачу стаць каралём. Якім каралём, Віця? Ну, глядзі, Ягайлу ж удалося, а можа і мне ўдасца. Ну, бо я таксама хлопец з усходу, крыху балт, бо з памежжа. Разбіраюся ў візантыйскім мастацтве. Ну і паглядзі, які статны мужчына.
Ну, не паспрачаешься. Зараз пайду на сойм. Так, дзе тут сойм? Можа, мяне бяруць? Віктор, каралёў Польшчы больш няма. Даклада няма. Зусім. Ох, зноўку я спазніўся. Пайшлі, Віктор. Чакай, дык можа яны ўсё ж такі абяруць і з'явіцца кароль? Ну, можа, аднойчы з'явяцца. Так ўсё ж такі шансы ёсць нейкія? Ну, можа, цябе і выберуць, да? Ты только заявку подай, ну. Напишу дакладна. А ведаеш, Цімох, чым я яшчэ падобны да караля Ягайлы? Ну, чым это? А тым, што мне таксама вельмі спадабаўся Люблін. Тут так утульна, можна жыць і караляваць. Я б таксама сюды нешта з радзімы перанёс. Ну, можа, якую градачку бульбы ці буракоў. Але давай пакінем Ягайлу, Ядвігу, Люблін і Унію за намі, а самі пойдзем у якую-небудзь карчму ды падсілкуемся. Пойдзем, Вітя, только не цяпер. Нам, каб завершыць тэму з Уніяй, трэба пабываць яшчэ ў адным месцы. Не, Цімох. Гэтым разам у цябе нічога не атрымаецца. Цімох, ну ё-маё, ну што гэта такое? Дзе мы зноўку? Віктор, мы знаходзімся каля вёскі Гародля. Яна вось там. Гэта Люблінскае воеводство, на самай мяжы з Украінай. Украіна вон там уже за лясочкам пачынаецца. Ну, а гэта каля вёскі, паглядзі, капец. Ох, капец, божачкі. Добрае слово, Віктор. Імя Бога узгадывалася тут шматкроць. Вось менавіта ў гэтым месцы у кастрычніку 1413 года. У той месяц сюды з'ехаліся вялікі князь літоўскі Вітаўт, кароль польскі Ягайла, з Ягайлам, адпаведна, польская шляхта, а з Вітаўтам некалькі дзесяткаў літоўскіх баяраў. І тут яны, вось тут, у гэтым месцы, заключылі унію аб вечным сяброўстве. Яшчэ адну? Яны ж толькі рабілі, што заключалі нейкія уніі. То спачатку крэўская, потым радамская, тады вось гэтая мясцовая гарадзельская. Вось чэсна мне прызнайся, яны, напэўна, вельмі любілі банкеты пасля ўсіх гэтых урачыстых падпісанняў. Таму і падпісвалі, як мага болей. Ну, а хто банкеты не любіць? Я вот таксама люблю. Але ў дадзенай сітуацыі справа было ў іншым. Я табе зараз раскажу. У 1410 годзе Ягайла разам з Вітаўтам выйгралі Грунвальдскую бітву. Гэта моцна паўплывала на расклад сілаў у цэнтральнай Еўропе, зрабіла двух братоў заўважнымі персанажамі на еўрапейскай палітычнай арэне і моцна зблізілі польскую і літоўскую эліты. Усе гэтыя змены запатрабавалі перападпісання саюзнай дамовы. Што і адбылося ў Гародлі ў 1413 годзе. Па выніку гарадзельскай дамовы ВКЛ прызнавала вяршэнства Польшчы, але Ягайла ў сваю чаргу прызнаваў самастойнасць Вітаўта як вялікага князя. На той жа сустрэчы 47 польскіх шляхецкіх радоў перадалі 47 літоўскім баярскім родам свае рыцарскія гербы. Ну, нормально. Галуш, глухамань. Ой-ой-ой, край свету. У-ху-ху. Край свету. Цімох, слухай, ну калі ў такой глушы падпісалі унію, насыпалі вось гэты капец, то, відаць, і уніі надышоў капец, так? Не, вось тут ты памыляешься. Памятаеш, пра гербы расказвалі? Там такая была гісторыя. Ну, па-першае, літоўскаму рыцарству, ў прынцыпе, было прыемна атрымаць нешта ў рукі. Адна справа там паперкі падпісваць, а іншая справа, о, герб, маеш рэч. Па-другое, наданне гэтых гербоў польскай шляхтай рабіла літоўскае рыцарства часткай еўрапейскага рыцарства, прызнанай. Ну, таму што палякі, прызнаныя рыцары, перадалі літоўцам гэты герб. Вось, і што яшчэ важна? Глядзі, у Крэва была падпісана асабістая унія паміж Ягайлам і Вітаўтам. У Радаме і Вільні была падпісаная зноўку ж унія паміж імі, але ўжо, ну, з удзелам шляхты. А вось тут, у гэтым месцы, паміж сабой падпісалі унію ўжо два шляхецкіх народа.
І гэта істотна. Магчыма, таму гэта унія пратрывала так доўга, 200 гадоў, што была заключана не паміж манархамі, а ў пэўным сэнсе паміж грамадзянамі сваіх дзяржаў. Тимох, я ўсё зразумеў. Тэма закругленая і завершаная. Дадому! Збірайся дадому. Пашлі дадому! Ну давай, Тимох. Тимох? Тимох, ну я ж прасіў дадому. Ну ясныя веры, а мы зноўку ў Любліне. Мы ж тут усё паглядзелі. Віктор, мы толькі пачалі. Я ж казаў у пачатку, што гэта унія унікальная тым, што яна расцягнулася ажно на 200 год. Менавіта яе фармаванне. То есть пачалося фармаванне ў 14 стагоддзі у Люблінскім замку, а завершылася толькі ў 16-м знакамітай Люблінскай уніяй. Таму давай зараз у кнайпу сходзім, яшчэ раз сходзім на фрэскі, паглядзім, а пасля рушым у другую серыю нашых люблінскіх прыгодаў. Ідём. Эх, здаецца мне, што гэтая праграма расцягнецца на цэлых 200 год, як і Люблінская унія. Але што рабіць? Трэба ісці за Тимохам.